Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Крыўцова знішчыла сістэму відэаназірання «Грэнадзёр» і акопную рэп ворага. Таксама пасля паспяхова выкананай выведкі і карэктыроўкі мінамётнага разліку была знішчана жывая сіла акупанта. Пасля перахопу перамоў ворага страты былі пацверджаны. Батальён «Літвін» працягвае працаваць на ўсходзе ўкраіны. Каманды цяжкіх пулемётаў і БПЛА батальёна працягвалі стаяць на абароне на бахмуцкім накірунку. Таксама ваяры батальёна разам з сумежнымі падраздзяленнямі прымалі ўдзел у лакалізацыі вячэрніх і начных штурмаў ворага. Ваяры батальёна «Волат» на мінулым тыдні знаходзіліся на ратацыі. Таксама праводзілася баявое зладжванне асабовага складу. Медрота палка Каліноўскага на мінулым тыдні працягвала ратаваць жыцці ваяроў сумежных падраздзяленняў, а таксама аказвала падтрымку ўсім баявым падраздзяленням палка. Страт і параненых на мінулым тыдні няма. На мінулым тыдні прайшлі першыя трэнаванні рэзервнага батальёна палка Каліноўскага на тэрыторыі Еўразвяза. Сувязь з'яўляецца адным з найгалоўнейшых накірункаў падрыхтоўкі да вайны. Трэніроўкі праводзіў ваяр палка Каліноўскага. Далей будзе больш. Таму дасылайце свае заяўкі ў чат-бот рэзерва палка Каліноўскага. Але нагадаем, што чат-бот для ўступлення ў полк застаецца тым жа. Спасылкі на чат-боты і ўсю іншую інфармацыю вы можете знайсці на сайце палка і ва ўсіх афіцыйных крыніцах. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то інфармацыю аб тым, як гэта зрабіць, вы можете убачыць на экране і ў апісанні да відэа. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Украіне!